Вітаночки, шановні. Так, один я тільки даруйте. Зараз погляжу тут. І зосталося ще на ютубі почекати, поки з'явиться губ. Рік. Бот уже тут. Видать. Так. А де мой ютуб? Мусить бути. Почему не стартуємо? Ось. Ось на місці. Ютуб есть. Я сподіваюся, губ есть. Поехали. У нас вітаночки, Альсевич, вітаночки. Добре, все добре. Обновляємо наш стрим. Ми, наколькі я пам'ятаю, все ж таки здобули собі. Так, ми йдемо. Ось, ми знаходимося з вами на Вовчиной гори. Ми знаходимося уже по серединці. Чому ми йдемо туди, дайте нагадаю собі. Тому що ми йдемо у Попільний каньйон, наколькі я пам'ятаю, правда ж? У систему Печор. Наколькі я розумію. Ой, боже, ну как только не откиснуть. А я сегодня скончу перекладать субтитры Crysis. Малайчина. Віншую. Так, воды крыху маем. Давай додаем. Что у инвентаря у нас? Навод шею старый гэты. 2 возьмем. О, и ежи хапаем. Так, спочатку давайте поїмо. Поп'ємо, потім будемо бачити, куди нам рушить далі. Так, туман мне не перешкода. С туманом я зладжуся ніяк. Что по температуре? -9. Так само не надто уже кепско. Единое, что запалок у меня нема, правда? А у тумане я не зроблю себе походню. Так, можно отпочить, правда? Отпочнем годинку, потеплее крыху. Холера не потеплела, не полепшилася. Ну, варто істи. Потому что зараз у нас -8, одна гэтая стрелочка только вниз. Так, мы шукаем бункер. Бункер, у яким мы уже были, до речі. Угу. Так. Халинки мы позбираем. Так, у нас только одна повязка. Ой, холера, бляха. Як тяжко обновляться в этой гульне. Так. Есть. Тут еще то. Да, это на что я збирав, я не пам'ятаю уже. Тому з собою тягую гэта. Ну, добре, ходим. Единое, что я бы хотел ось так зробити, покуль что. Стоп, а чому у мене, до речі, російська мова? Бачите, яно відчиняє, закриває і чомусь російське. Ага. Так, чекай. Не відкривай, ні. Я просто гуляв у гэтай версії у сюжет. І што адбылося тут, чакайце. Чаму сюжет скінуўся да расійскай мовы? Так. Тут нічога няма. Графік экран. О, абраць. Ну всё. Дякую Богу, я вже спужався. А у сюжет я, до речі, гулявся, тому що... Лекс, вітаночки. Завтра буду перекладати діалоги паўночнакарэйцаў. Малайчынка. Давай. Вось. Гэта... Что ты себе дозволяешь?
Ён недзе там на гарышчы мусіў быць на вышыні. Вось ён ідзе. Забіць яго, мабыць, не. Падзем туды спачатку. 10 стрэл, калі раптам нават сустрэне медведя, мы адаб'емся. Котку, мабыць, не заб'ем, але... Будем пазбягаць яе наўпрост. Так, наколькі я памятаю, нам трэба зараз знайсці бункер, які ў папельным каньёне знаходзіцца. У ім мусіць быць апошні гэты... Як яго, божухна, не замова, а скрыня, хутчэй за ўсё, там знаходзіцца чарговая, якая мае дачыненне да нашага гандляра. Ці ягонага брата, я ўжо не памятаю. У чым гэты цымя з гісторыяй. Тут мусіць быць мядзведь, трэба быць асцярожным. Містер 8-біт патата, вітаю. Выйдзь. Курва, панараджаліся, слухай, адрадзіліся ўсе. Так, Міш, ты дзе? Нешта не бачу яго ў пячоры. Галоўна, каб тут не быў ён, слухайце, на гэтым баку. Ён можа быць унізе вядомы. Так, здароўе ў мяне поўнае, гэта добра. Здароўя ў мяне хапае. Так. Мерзне. Так, ужо палова тэмпературы нядобра. Вось, але мусім дабегчы. Так, больш-менш спакойна. Выдатна, ідзем спакойна ў такім выпадку. Так, нам трэба дайсці да пячоры, саграцца там. Конечно, колькі памятаю за гэты, бляха, спальны мяшок. Я ж нікуды не скідаў. Рэвен, вітаначкі, мерзнуць гэта добра? Ну, ёсць некаторыя сумневы на гэты конт. Ці гэта добра, ці не. Але... Калі ўжо казаць пра асабістыя рэчы ў сэнсе таго, што лепш мерзнуць альбо плавіцца на сонцы, то я лепш абяру мерзнуць. Плавіцца я не люблю. Як, дарэчы, магільшчык, справы тваім? Што цікавага адбываецца? Так, тут дрэва, там яшчэ трэба будзе падняцца нам на трос. Давай, трымайся, дзяўчына. Даш рады, я веру ў цябе. Так, тут можа быць воўк, але мне здаецца, мы яго забівалі. Так, вось ён ляжыць. Не, гэта вогнішча. Гэта вогнішча. Адсыпаюся пасля спёкі. Нарэшце добра спіцца. Ты правы. Так, маеш рацыю. Я таксама сплю добра. Адзінае, што трэба ўжо, мабыць, коўдру змяніць сабе. Бо падчас спёкі, вядома, без коўдры спаў пад гэтую прасцінаю. А сёння нешта было так трошкі прахалодна, то бок
надвор'е дае табе нейкі знак, што уцяпліцца трэба уначы крыху. Так, чакай, дзяўчын. Хуценька, во. Дайшлі да пячоры, во, сюды. Зараз сагрэемся. Хай вугаль ляжыць. Добра. Так, схавай. Гадзінку паспім. Сагрэемся і адпачнем. А потым палезем на трос ужо. О, Сонька, та ти шо? Якая пригожость. Так, я ось не пам'ятаю, мабуть, нам хопить. Ежи, воды, каб сходить туды-сюды у один день. Кыш, малое. Так, ось наш трось. Попілі крыху, полезлі. Мабыць, ведаеце, я перад пячораю развяду вогнішча, і мы наробім сабе паходняў, каб не вытрачаць ліхтара. Оп, заляцела просто. Як птушашка. Дзіўна, што шапшына была. Я ўжо не збіраў, калі тут быў. Так, тут бяспечна, наколькі я памятаю, нейкі паўкоў, бо тут аленья гэтая пячора. Лагчына ці як яна там завецца. Бля, слухайце, ну шапшына аднавілася. У чым справа, цікава? Давай. А ёлы-палы. Май сумленне, дзяўчына, даставай нармалёвае.
видатні які. Ходім. Там дрова, чекай. А тут, мне падаецца, гэта б... Цішай, цішай. Ну... Тут я быў, чакай, кудысьці я не туды пайшоў. О, знайшовся вийсти. Так, а ну лишнее давай. Больше за 2 с собой не тягнем. Пепельный каньон. Так. Так, тут нам треба знайти нашу печору, а ад яе там відповідний шлях. Так, нам туди ось треба.
Где переход? Чекай. Це ж не тут, бо мені туди треба. Там дерева було якої, ці дві, ці що? Просто я не зрозумів. Так, я пам'ятаю, що ось отсюда ми спускались вниз. А, во, лежит некое древо высокое. Подається, на його треба. Ось на гэта. Так, восемь. Раз каменчики не убачил. Яшчэ шыпшына. Так, ось яно возера, выдатна. Мы на месцы. Зараз толькі... І лось тут, до речі. Минулий раз, коли ми тут були, лось так само сидів тут. Так, йдемо одразу у бункер, який ми шукаємо. Каб не марнувати часу. Пусти, на жаль. Надеюсь, на дворе не сапсуецца, калі будзем назад ісці. А яшчэ таксама спадзяюся, што тут нешта будзе карыснае. А не проста мы прагуляемся. Пашпацаруем такі шлях праз 3 лакацыі. Так, я глядзеў? Глядзеў.
Так, наш бункер. Адчыняем, глядзім. Цэгла зноўку. Наколькі я памятаю, па задачы зноўку гэта будзе цэгла. Да. Шыкоўна. Усё. Усё, што мне трэба ўжо мелася. Пагналі назад. Так, трэба вяртацца нам на прыбярэжную шашу. Так, і адпаведна. Яшчэ дарабіць, там у нас задача была, наколькі я памятаю, на рэцэпт. На рэцэпт гэта азначае, нам трэба вугаль цягнуць. Гэта вельмі важна зараз. І на што мы стомлены, як сабакі. Можна, як там, вечар, можа ў пячоры і паспаць, дарэчы. Перад тым, як вяртацца. Вось зараз, калі будзем ісці па Ваўчынай гары і пячору, можна выспацца. А з іншага боку, што ў нас там? Як мы тут? Дзе спаўзем? Нават яшчэ лягчэй, чым мінулы раз гэта было. Всё. Так, ну мы сюды ўжо на гэтую мапу павернемся толькі, каб замалявацца ўжо. Тут у нас две пумы, тут у нас блось. Я так мяркую, што ён застанецца ўжо два мядзведзя. Аголам так мапа прыгожая. Вось, шматузроўневая, але даволі небяспечная. Добра, цягнемся. Зноўку праз Ваўчыную гару на прыбярэжную шашу. У нас палова цягавітасці, я бачу. Я сабе думаю, пакуль мы пройдзем праз пячор, праз усе гэтыя рэчы, шляхі, тросы і гэтак далей, ці ў нас застанецца дастаткова цягавітасці, каб спусціцца з троса, а потым яшчэ дайсці да нашай схованкі на возеры. Ці варта паспаць будзе ў пячоры. Я, дарэчы, забыўся пра вугаль. На пачатку. А ну, паверніся. Ён не патрэбны. Чамусьці з гэтага боку, калі ідзеш, яго не бачна. Альсевіч, я выправіў памылку ў меню гульні. Добра. Ну, выдатна. Так, недзе тут мусіць быць жа ж. Купа вугалю ляжала ж. А во, яна ляжыць тут. А, мы хутчэй за ўсё узнікаем вось тут недзе. Таму яно застаецца за спінаю маёю. Всё, пойдем.
Зараз у нас дастаткова шмат паходняў, мабыць, трэба будзе проста прайсці, ведаеце? Паглядзім, як у нас пойдзе. Ну, единае, мне падабаецца, што менш за палову ўжо з цягавітасці. Лёха, вітанкі, ты бачыў, я там табе ў стым выслаў інструкцыю з архівам. Так, дайце сюди треба. Не сюди. Не, дякую, прийду з праці, погляджу, добре. Поглядзім. Це тут проход, каб яго ліха. Уже будзеш гуляцца ў ведзьмара з беларускай мовай, хаця б часткова. О, а ведаеце, што ёсць лепшая думка? Каб пераначаваць не тут, а ў пячоры нашай, адной з базавых пячор. Можа, нават пойдзем зараз упалюем яшчэ аленя. Вось тут. О, у нас зараз, глядзіце, 41, ай, шкада. Бо 14 вугаляў. Зараз паглядзім, якія прыпасы у нас тут маюцца. Можа, все ж таки тут мы пераначуем, а можа потым пойдзем сабе ў прыбярэжную шашу. Так, трэба спачатку... Я выйшаў з белага саду. Дык а што ж, белы сад гэта ж першая лакацыя ж, праўда? Можа ж толькі ўсё пачалося. Там наперадзе яшчэ да халеры ўсяго. Ля, слухайце, шыпшына ўся аднавілася. Як так? Так, ну у нас штосьці тут ёсць. Прыгатаванае. О, гэта сырое. А вада ё? І нават скуры маюцца. Вады трошки зусім. Так. Яшчэ ў гэткім часе можна пагуляць кразі з беларусізатарам. Ну, паглядзім, наколькі гэта хуценька атрымаецца. Так. Давай мы тут з табой скінем вось гэта ўсё. Ага. Ваду, калі ласачка мне. Угу. Каб усё было з вадой. Ну, мы крацей тут адновімся, бачыце, ўжо вечар. Можна было б дабегчы да нашай базы, да гэтай... да будынка таго альпінісцкага. Сюды, так. Ваду узялі, чакай. 40 хвилинок. Добре. Давай поп'ем. Так. Ну, хутчэй за ўсё я тут начаваць буду. Так, потому что ежа ёсць, вода ёсць. Адпаведна, мы тут спокойно адновім сабе свае сілы. Вось, да раніцу пойдзем адсюль. Так, пытанне. Наконт дроў. Тут, вядома, ляжаць галінкі. Тут недзе былі галінкі для зборці. Таму што паляваць я не буду. Я зараз вось пасмажу яшчэ 5 кіляў. У нас будзе дастаткова ежы тут.
Потім ще шипшину приготую собі. Там приготую собі березку. Відповідно, у нас усе буде нормальово. Так, галинки маются. Сюди його. Ще есть. Тут лежить щось. All I can think about is food. Голодно. Споголить. Дон Давидон, вітаночки. Почастував хінкалі з бядронки, потому було смачно, але жонка не сподобалася. Жонце не сподобалося. Ну що ж поробиш? Як кажуть, на колір, де на густ. А мне подобається. Ось я собі з гэтымі пікантними приправами понароблю. А потім сядиш так, надгризеш полову. А ось. І смакуєш бульон. А потім другу полову доїдаєш. А ще під настрой можна со сметани якої. Та ну, що ти робиш? Дівчина, успокойся. Так, давай-ка мы с тобой попереробляем наши говняные походни. Ось, наприклад, гэты, блях, по 20% які. Мне так само подобається, в моем городе есть хинкальня. Это выдатно. І апошні, не? Взяли. Так, я ось думаю, що ці нам варто смажить виключно або воду ставити. Мені подається, давайте спочатку ми закриємо питання з смаженим м'ясом. А вже потім. Як там у нас справи по походнях? 28, 29. О, напальово, 3 штуки ще розберемо. Будет только 30 у нас 5 штук. Их достаточно нам хопить, каб дойти. Куди треба. Так, есть. Як там на дворі? Слухайте, а коли нас тут... Ну нічого, навіть коли зачинись нас завіруха, тут нічого страшного не відбудеться, бо ми раптом що, води все одно зараз будемо парити собі. Бачите, тут кольки? 3, 6, 9 літрів вже є. Ми ще напаримо собі приблизно 9 літрів. М'ясо у нас тут на тиждень прикладно. Так що... Ось так, спокійно. Лоп. Каб було 2 котелки, диковоглі було б пригажость. Одразу по 4 літри собі парить. Так, ну що ви тут? Позбігали кудись ці олені усі. Это з собою потягнуть. Ну варто занести хоча б до нашого гэтага будинка альпіністського. 53 хвилини. Так, давай ось так. По дну покинем, как можно было распалить раптом что. Ну, отшував дупою, що зараз буде завіруха. Так, 27 хвилин, добре. Може ще поспіємо позбирати галинок. Тут версия будет и не будет.
Тут велічэзная галіна ляжыць, але побач з ёй нічога няма. Праўда, дробнага. Тут пуста, тут. Ну, толькі калі секчы. Недзе вы і воўк, мабыць, з таго боку, з левага. Не шмат, не шмат. Зусім не шмат. Якая драбяза. Ввогуле няма нічога. Тут шмат галля ляжыць. Там штосьці ёсць дробнае. Давайте повертаться уже потиху. Тут унізе нічога нема. Все, ходим. Ну, раптам што вытрацім гэты вугаль. У нас яго там шмат, падаецца каля 20, 17, 18, нешта такое. Даволі вялікая лічба. Таму нам яго хопіць на некалькі дзён. Што, стамілася дзеўчына, ну ўжо хутка адпачываць будзем, бачыш. О, і вецер скончыўся. Starting to feel numb. Натаптаў. Я тут падмятаў, а ён прыйшоў натаптаў. Лёха, а дзе шорцы з адпачынкам? На наступным тыдні, Лёха. Я раней не змагу, мне на гэтым тыдні Feels like night is coming. шмат загрузка, таму вялікая загрузка. А ніяк, выбачай. Вось, так, палачкі, калі ласачка. Ну, давайте так. На 4 гадзінкі я вось яшчэ зраблю гэтае, а ўсё астатняе я пакіну. Добра, пазбіралі. О, скнара? Не, часу няма. Выбачай, часу няма. Там на працы, ты же казаў нам. Я гэтае... На працы там ёсць некаторыя пытанішкі. Я ўвогуле думаў, што сёння прыйдзецца скіпнуць, але ж вырашыў, што не, пасля усяго, што было, я лепш гэтае
пастрымлю 2 гадзінкі, якія, разумееш, вось, ды потым уже павернуся да працы, яно так лягчэй. Так, сюды. А чаму я адкінуў тое мяса туды на гонкі? Да ёбка не прыйшла. Нічога страшнага. Мы гэта як-небудзь перажывем. Так, сюды давай. Так, 2 кавалкі з'елі, значыцца раніцаю заўтра таксама 2 кавалкі. Яшчэ будуць мінус. Усё, мы тут зробім сабе прыпасы вады. Пакуль у нас тут усё да ўсяго. Так, выкіпанне? Чаму выкіпанне? Усё, так, паўгадзінкі ў нас маецца, трэба шыпшыну не, бярозу да. Так, вось так. Стамілася дзяўчына ўжо. Пазяхаеш. Давай яшчэ. Як тут расплаўленне толькі, добра. Яшчэ бярозку. Добра, шыпшыну давай. Сабе на гарбатку наробім. Як тут 2,20. Так, выдатно. 15 хвилиночек есть. Давай одну. Дым. Так, усё. Перерабілі. Зараз будем займацца яшчэ паходнямі. Там старая одна была. Хвилиночки. Оп. Дым. Так, 1,5 годинки. Добре. Добре. Ще приблизно 3 літрики ми напаримо. Так, сюди. Так, это опять застаються у нас, добре. Скриню тягаємо. Дякую Богу, яно нічого не важить. Так, это я затягнув у наш будиночок альпіністський. 44, слухайте, треба підгастрити його. Шкода, гэта каменьчики, які ми використовуємо, але що поробиш? 17,6. Одиннадцать. Пятьдесят три. Вось цікаво. Гадзінка мне патрэбная, так, каб гэтага. Так, давайте зробім. Оп. 12. Яшчэ вось гэта паспею зрабіць, правда? 49. Трэба, слухайце, мабыць, гарбаты напарыць. Я магу гарбаты напарыць сабе. Нема зелёнай. Ну, што паробіш? Што паробіш? 21-20. Трошпільна. Всё. Так, выпілі ваду. Ляглі спаць. А нам трэба добра так выспацца. 7 гадзінак сюди. Нейкі ветер там пачынаецца, ну але пакуль што ноч, нам не страшна гэта ўсё. Хоць і раніца ўжо. Давай 2 гадзінкі. О, выдатна, яно сціхла. Гэта вельмі добра, што яно сціхла. Так. Па вадзе 5,90 да халерны з сабой. Столькі мне не трэба. Вось так. 1,90 тое, што трэба. Так.
Потым ежы яшчэ там паяму. Сюды давай. І ў мне атрымаецца ўсё забраць. Выдат. Ось так, один пакінем. Так, нейкі туман. Добра. А, не туман. Это снег. Вы, кажа, чакаю цябе, заходзь. Давай да мяне хутчэй бліжэй. Так, ну. Температура просто полетела вниз, поглядзіце толькі. Ого. Ого. Як гэта называецца? Як там было, Славік, нешта я ачкую. Можна я вось тут пакуль што пасяджу. Можа, гадзінку якую пасплю. Так, ну там ще штосьці веє. Угу. 14 уже. Ну, ходім, паспрабуем. Мінус 14, гэта не мінус 17, ужо лепш. Главное зараз яшчэ і не вымакнуць. Там мне шуба гэтыя медвежы, яны добра абараняюць ад гэтага, але ж нагавіцы нейкія, хутчэй за ўсё прамокнуць. Так, ну вось, толькі даклыбалі да троса, ўжо паловы няма тэмпературы. Давай, малая, давай. Ваўчына аднавіўся. Пакуль мы бадзяліся па гэтых лакацыях, ты паглядзі, а? Так. Там жа ж недзе пячора была за рагом гэтым. Did I say I hate being cold? Не, вы пачуў мяне. А чаму пачуў? Мяне ўсё сохлае, няма прынады ніякай. Добрае траплянне. Не марна на арце трэнаваўся, правда? Так. Куропаточки. I've never felt so cold in my life. Так, тут не мусіць быць больш, толькі адзін быў заўсёды воўк. Хаця сёння можна быць не вельмі ўпэўненым і ва ўсім гэтым. Где ты, пячора? Я мушу сагрэцца. Ўжо хп тае.
Во. Яно. Так. Так, што ў нас маецца? Нам трэба скінуць галінкі, правда ж? Якія мы знайшлі. Угу. Так, потым, што нам трэба зрабіць, чакай, штосьці было. Вось гэта. Так, добра, засталося у нас 10 стрэлак. Такое, што нам не трэба спаць. Ось так, прасцей зрабіць. І ісці далей. Можна папіць яшчэ. Зараз там будзе бервяно. З улікам, слухайце таго, што ў нас яшчэ будзе наперадзе трос. Я забыўся, то паспаць варта было. Добра, памылачка. Таму што трос наперадзе ў нас у той лакацыю, калі мы ідзем ва ўцешную даліну. Так. У нас ужо чвэрць цягавітасці знік. Нічога. Все равно ўсё мусіць скласціся. І видатним. Павязкі трэба зрабіць, бо адна засталася. Але ў нас тут анучаў ніякіх няма. Трэба ўжо да прыбярэжнай шашы дабегчы, ды там зрабіць іх сабе гэтыя павязкі. Вось цікава, пакуль мы слухаем музыку, у нас жа ж не можа быць драпежніка пад нашым бокам. Як яно працуе тут па механіках гульнявых? Вось там, хутчэй за ўсё, гэта у самоце чорны воўк. А не гэтая рудая котка. Ага, музыка знікла. Міхалыч аглядзім тут наўкола. Та чакай, ўжо хутка дойдзеш да гэтага месца свайго. Шкада, што яны тут зрабілі рэсп гэтай пуме, таму што перакрыла ўвесь доступ да кары бярозавай. Так, ну нібы ўсё ціха, ўсё спакойна, дзякуй Богу. Можна ісці, толькі што падмерзнем зноўку. І там на возеры яшчэ ў нас воўк быў. Мы яго пакінулі ў жывых. Too cold to think.
Так, ХП полетело ўніз. Нічога страшнага. Гэта будзе невялічкая страта. Я апошнім часам, дарэчы, назіраў за стрымамі іншых, якія гуляюць на пакутах. А там жа ж, нагадаю, у нас ніякага адхілу няма, там можна толькі зрабіць некаторыя гэтыя стравы, якія дазваляюць аднаўляць ХП, гэта тыпу пемікана. Вось такія рэчы. Ідзе сюды. Глядзіна. Як бы цябе тут падстрэліць? Хачу, каб ён на мяне бег. Во. Все, забоялся. Вось, адпаведна. Адпаведна. Там чалавек, гэты божахны, звярнуў увагу на тое, што ён вытрачае прыблізна утрая больш часу на падрыхтоўку да будь-якога пераходу, да будь-якога дзеяння. То бок самое эфектыўнае дзеянне, гэта вось зараз, калі мы паразмаўляем вось пра гэты стрым і мы дайшлі да нашага попельнага каньёну, да бункера, узялі тое, што нам трэба, вось уявіце сабе простое, каб дайсці ў гайных умоў. Я дзверы зачыняў, калі сыходзіў, падаецца. Вось. У бягучых умовах, то бок ён вытрачае ў 3 разы больш часу толькі на тое, што ён рыхтуе мяса, рыхтуе воду, і гэтак далей, і гэтак далей. Так, сушаныя вантробы, усё. Во, гэта сюды. Выдатна. Паклалі. Так. Яшчэ у нас тут ёсць, слухайце, вугаль. Ну, адсюль, мабыць, я забіраць не буду. Пацягнулі тое, што маем. Толькі... Ага, тут ёсць дастаткова галінак. Падзем. Зараз пад'ем. Так, ваду... Трэба взяць з сабой ваду. У нас так агулам гарбата ёсць, але хай будзе. Усё, хату зачынілі. Пайшлі сабе. Вось, карацей, ну тое, каб злавіць гэтую бляха аленя таго, бо там на пакутах ёсць абілка, дакладней казаць антыабілка, якая не дазваляе есці мяса драпежнікаў, калі раптам там вантробы баляць ці штосьці падобнае. Вось, так што фармат, ведаеце, ён як чэлендж, мабыць, падыдзе нам, будзе пасаваць, таму што зрабіць дасягненне, тыпу дажыць да 42-го дня, да апошняй гэтай антыабілкі. Ну, добра, можна. Все ж такі мэта ёсць. А адпаведна, мэта згодна гэта зрабіць, а потым яшчэ да 100-го дня дажыць таксама неблагая мэта, на мой погляд. А далей проста выжываць, ну, і вытрачаючы проста на падрыхтоўку, на гатаванне, на выпарванне вады гэтай. Ну, вось. Сумнеўна гэта выглядае. Крышачку сумнеўна. Так, ну нібы на дворе паляпшаецца, нават неяк ясней стала. На небе. Якім такім чынам у нас тут не з'яўляюцца зараз ваўкі, вось гэта цікава. Вось там недзе выюць на гары. Вось, а тут іх няма. І гэта добра.
Так, вось цікава, я ж скінуў і скуру, і вантробы, а ў мяне надвага. Каму? Пытанне такое ў мяне. Я столькі шмат галінак паназбіраў. Так, палову тэмпературы няма. Так, як мы пабяжым на прыбярэжную шашу? Мы зараз выходзім каля самалёта. Ну, непадалёк ад самалёта. Можна ж пайсці ў шахту, правда? Правда. Вось так і пайду. Праз шахту. Мы пойдзем налево. Магчыма, мы там сустрэнем мядзведзя, але... Магчыма. Гэта не факт. Вось, а ўжо непасрэдна там, праз пячору, шахту, дакладней казаць, капальню. Выйдзем, куды нам трэба, і ўжо падаб'ем ўсё неабходнае дзеля таго, каб нам зрабіць. Так, ведаеце што? Зараз у мяне 3 вуды ў руках. А я не памятаю, там патрэбная тканіна была. Сюда шли. Давай сюда. Так. Одну. Одна была лишняя картина. Так, и палову тягавітасці амаль што згубілі, правда? Так, ага. Лезем грацца. Сюды. И шуруем себе у копальню, у шахту. Где ты? Где ложек? Книжка. Это у нас просто палево. Так. Давай так, почекаем. Пошли. Усё. Так. На переходе Томпсона у нас там может быть ваўкі. І далей там мядзведь. І ўсё, і да шахты, наколькі я памятаю, там нічога павінна нам сустрэцца. З правага боку вы недзе адтуль. Ух, чакай, дрэўца. ВРВ, вітаначкі. Рады цябе бачыць. Як твои справы, як твои злевы. Шо мы там? Працуем, гуляемся, зноўку працуем, зноўку гуляемся, потом спім, пісяем, какаем. Як все, як заўсёды. Як у любое дарослае жыццё. Мы таксама працуем. Так, что ты там кинул, что модераторство нейкае спрацавала? Нешта там шэработ заблокаваў. А, гэта не ты?
Я зразумеў, гэтае паскудства, гэтае якое там чып-вьюерзы, ці як яны сабе завуць. Хутчэй за ўсё. Гэтыя. Так, чаляпаты. Так, ну сабака, паглядзіце на дворе. Трэці дзень запар і толькі адзін раз дала магчымасць распаліць вогнішча. Вось, ніякай табе волі у выкарыстанні сонечных прамянёў. Так, як тут у нас медведзік? Вось там ягоная пячэра. Трэба волкам кантраляваць. Каб ён адтуль, можа, і выйшаў, а можа і не. Так, ну нібы праходзім. Вось тут у яго яшчэ праход ёсць. Так, набеглі бізнес-партнеры са сваімі эфірамі. Цікава у цябе праца з гэтымі, бляха. Крыптаманетчыкамі. Пойду тлумачыць ім, чаму яны лохі. Не, ну ты ж культурна будзеш, правда? Так, усё, прайшлі. Гэтае месца. Можа, вядома, ён будзе яшчэ наперадзе, пабачым. Бо ён, калі бадзяецца, заходзіць даволі далёка. Пакуль што ціха. Так, сюды. Ну што, ваўкі? Смярдзючыя, дзе вы тут? Вось яны недзе тут, каля гэтых хат звычайна бадзяліся. Вас пабачыць, ці вы тут ё, ці няма. Ты ведаць, варта на кукішках да вас падкрадацца, ці не. Выглядае, нібы нема. Так, тут малуталіся, правда ж? Уже... О, вы там наперадзе. Хіба за дрэвам стаіць. Ага. Давай, падкрадулім. Так, мы яшчэ сябе цёпла пачуваем, цёпла, значыцца, рукі дрыжэць не будуць. Просто сёння нешта я. Пастаў. Алкашына. 2 стрэлы, 2 траплянні. Ашмараць проста. Дзеўчына, ты нешта там выпіла такое, що нейкі эліксір. Пердалёныя. Калі не лохі, то пердалёныя лохі. Так, 1, правда? Толькі 1 быў. На дворе такое сабе, хутчэй за ўсё, на нашай прыбярэжнай шашы. Яно будзе таксама з ветрам. Мне гэта не падабаецца. Ну, вядома, сагрэемся, усё, пачынаецца нейкі ветер. Хутчэй за ўсё, зараз патрапім у звіруху. Угу. Так і ён. Так, добра, што ў спіну дудзьмуе. Зараз у бок ужо. Нічога, мы даклыбаем. Jesus, it's cold.
Так, гэта пераход будзе калісьці. А на капальню недзе тут будзе ўваход зараз. It's so cold. I just want to lay down for a bit. Так, ось ён уваход. Добре, пакуль што не пагаршаецца становішча. Адзінае, што мінусам гэта паходні нема запаленай, каб прайсці капальню. Я вось сабе зараз думаю, як мы гэта зробім. Наколькі я памятаю, у ліхтары мала паліва. Так, поднимаемся. Уже близко. Добре, доклыбалі. Зараз глынем вады. Перарабляем гэтыя паходні кепскія, якія па дарозе мы падабралі. Перед святке. Так, ну а потым ужо надвор'е. Каб цябе ліха. I'm not sure I can carry much more. Давай сюди. Оп. Ось ти кажеш цензурно. Я кажу цензурно. Калі? Ты что, шалел? Где ты такое бачу? Мяне двойчы прасілі не хуесосіць бізнес-партнёраў. Гэта этыка. І гэта варта рабіць. Нават калі тебе падаецца, што не. Але гэта мусова. Гэта база, як там хтосьці казаў. Так, добра, вода яшчэ ёсць. Запалак 21 штука. 21 запалка. Эй-вай-эй. Вось як жыць, што рабіць, калі запалка скончыцца? Вось што цікава. Ну, зусім нема, слухайце, паліва. Што ў нас яшчэ ёсць? Ніякіх ракет нема. Так, за іх тут нейкія мне казалі, што праз мой тэкст адчуваецца актыўная пасіўная агрэсія. Ну так. Вядома. Я на тваім месцы праз чат GPT пропускаў бы, бо я так раблю. Звычайна. Так, ну што мы? Трэба ісці.
Мабуть, треба було, до речі, гарбатинійки випити. Так, я пойду у темряву. А ви вже даруйте мені, бо треба економити паліво. Бо обриси агульні я то бачу, куди йти. А там, де вже заблукаю. Ну, по типу заблукав. Так, а тут мені треба наліво, подається. Лево-право, лево-право. Ой, темная ночка. Да? Чекай, Верва, я зараз почитаю, тільки дай мені вийти на світ Божий. This pack is getting kind of heavy. Так, ось що ми не бачу. Ось все, вийшов ніби. Так, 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 так. І дзе ж там гэтае выйсце? О, ўжо міргаціць на гарызонце. Во, готово. Так, пауза. Читаем. Бо Верва вже написав шмат. Так. Нават хтось атрымаў нервовы зрыў? Та ну. Не бывает. А нам ой, холеры яны згубілі атачмент да ліста. Замест таго, каб сказаць нармалёва пардон, мы рандомна зноў робім эксперыменты, атачменты не прымаем, яны прыйшлі і наплакаліся кіраўніцтвам. Маўляў, мы вам шлем запыты, а ваши працаўнікі нічога не даслалі. Наш дырэктар мужик разумны адразу зразумеў, хто тут піздаболіць. Ну, то выдатна. Калі ўжо так, то выдатна. Гэта бессумнеўна вартае месца, каб там працаваць, калі ўжо кіраўніцтва адэкватнае. Так, што мы тут робім? Так, мы сагрэтыя. Таму я лічу, нам варта пайсці будзе зараз. І ўжо адпачываць на месцы. Так, тут нема сабак у гэтай. А сюды ён пайшоў ці не? Добра, не пайшоў. Давай. Так, малая. Курва, ты паглядзі, бадзяецца там, бачыце? Я б зараз проста в напрамкі пайшоў бы і адразу на шашу патрапіў бы, а так прыйдзецца абыходзіць яго. Працей, добра, што ўсё рассасалася, рассмакталася, як яно мусіла быць. Так бы мовіць, па справядлівасці. О, давай, клобатая. Ну так, ну так.
Я ж на кукишках, ёб твою мать. Ну як ти? Ой, боже мой. Так, давай, сыходь, дзёўчына. Ну гэта пиздос, ну ты реально на абцасах перамяшчаешься тут. Ой, паскудство. Так, ПП тае? ПП тае, бо мы подвернули сабе руку ці што там. Так, хадзім зараз у гэты вагончык, я спадзяюся, там нейкая падушка маецца ці што падобнае. Каб мы сабе маглі зрабіць павязку. Бо з болем яшчэ неяк жыць можна, але ж... I'm not sure I can carry much more. О, подушка ёсць. Ага, подушка ёсць, але... Во, стары мех. Добра. Давай. Повязка. Повязка выкористать на руку. Так, можно горбато выпить, а можно легче спать, правда? Дайте хвилиночку часу. Зараз вирішимо, що робити. Так, вертаемся. Ще у нас ежа ёсць нейкая, щось там было. Ваш тарагос, пару штук было. Так, але можна зрабіць наступнае. Можна выпіць во шыпшыну. Гэта вырашыць одну бяду. Так, а другая бяда, гэта будзе у нас вырашацца з дапамогай сна. Так. І павінная боль сысці. Во, пришла, выдатно. Ось так хочу. А, тут нават няма сэнсу у нас гарбату піць, ты паглядзі. Я подумал, что нам придется зараз попить березовую гарбаты, а у нас ПП нават аднавілася, бачите? Цалкам, что у нас тут до раніцы? Там только что калорий мало. Кстати, мне благо, так? Эй. Ветер, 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 так. I need to find food. Ёсць, ёсць, жанчына. Не пераймайся.
апусцела крыху. Шкада, але прыйдзецца чакаць. Тут же ж нічога больш вартага не засталося, правда? Так. Там зусім кепска ўсё. Ноччу то было днёва няблага, слухайце. Pack is getting kind of heavy. Варта было ноччу прайсці. Так. Шкада. Anything right now. Шкада. Ну і так уже шмат у нас воды. Не успокоивается. Холерная заверуха, ну ты погляди на ее. О, стихло. I'd eat anything right now. Пойдем. Куда? Так, ну, по дорозі, хоча за все ще одну рогозину прийдеться з'їсти. Wonder if I can drop any of this gear. Так, наколькі я памятаю, у нас там яшчэ медвежье мясо было, правда ж? Рыба была под гэтым запалівнай станцыі. Калорыі аднавіць усё у нас маецца. Застанецца толькі падрыхтавацца да гандляра. Ну, у сэнсе выканаць ягоныя замовы, што мы там бралі, я ўжо не памятаю. Зараз паглядзім у адпаведным меню. Man, I could eat anything. Так, трымаемся на чырвоных пакуль. Але трымаемся, вось ужо падыходзім да нашай базы. Зараз тры ваўкі сустрэне, будзе нам шчасце. Так, тут рэдка, але мядзведзь бывае. Не сёння, як кажуць. Мы ўсе памром, але не сёння, як кажуць у гэтым на поўначы. Ці дзе там? Так, што за кромкачы лятуць? Вы адкуль і куды? Ага, гэта на змену надвор'я, добра.
Ну, я дабег до кормушки сваёй. Во, приготованы. Хлоп. Килограммчик. Литриком воды полила зверху. И еще килограммчик. Дзяўчына Тормунда. Холодно, холодно. Глядзі. Бачиш, сколько вугалю у нас. Кидай. Так, і сюди гэтай кидай. Ну, нас чакае зноўку виробництва воды в великой колькости. Так, сытые, задоволенные, нічого не сохне, соль мы забрали. Золоты самородок ляжыць, чакаю чагосьці незразумела пакуль што, на што мне, але хай будзе. Тут я нічога не пакідаў, апроч вось. Відаць? Вось што. І я не могу павярнуць. Ну добра, а было б добра павярнуць і сюды, тому што вось гэтага боку падыходзіць нязручна. Так. Усё. База ё. Запалкі ё. О, нават гэта паліва для ліхтара ё. Давай сюды. Оп. Так, што мы тут павінны былі скінуць, я бачыў. Вось гэта. Каля варштату. Каб было бачна. Так. Сюди давай глядзець. Трэба глядзець нам задачы. Ось. Active Trade. Першы, гэта у нас Special Request, мы гэта зрабілі, а гэта у нас суп. Во! Глядзіце, акумулятор, 6 тканін і 2 літрыкі паліва для лямп. Адпаведна. Тканіна. Ось так, давай дзесятку возьмем, потому што шасцёрку мы аддамо зараз. Так, а куды гэты знак павесіць? Бо мне ідэю-то падкінулі, што можна ўзяць сабе ў інвентар. А куды яго прысунуць? Art Pet Area. Незаўважна абсолютно. Так, вяртаемся. Обмотки, обмотки, обмотки. Не тое. Сюды. Так, активная. Активная. Давай мы возьмем аккумулятор. И отрегулюем зараз свой инвентар. Что у нас тут? У нас вопратка. У нас яшчэ вось гэта паскудства ляжыць. Гэта мы не чапаем. Не чапаем, тому што няблага. 8-14. Добра. Вопратка у нас як выглядае? Рамонт шкарпетам патрэбны. Але не зараз зноўку. Так, ну гэтае можна, вось гэтае можна адрамантаваць. Але ўсё яшчэ терпіць. Так, вады трэба ўзяць. Але колькі мы ідзем туды, у які называецца, божа, хаціна рыбака, то не. Так, 10 стрэл. Нам хопіць, 3 вуды у нас ёсць. Трэба паглядзець, што нам неабходна. Пазірае на мяне. Што нам неабходна, каб... Ага, яшчэ вугаль прынесці туды. Што можна скінуць? Давай глядзі, што можна скінуць, чаго з сабой браць не варта. Вось так можна пайсці. Адпаведна. Ой, патрэбна. Так, вопратка, медыцына. Усё, так. Замяніць. Падзем. Мне трэба зараз тканіну разам з акумулятарам закінуць у хату гэтую рыбацкую. Паглядзець, што ў нас там ёсць па паліве, але хутчэй за ўсё трэба будзе павярнуцца сюды за вугалем. Бо тут яго так шмат не трэба, а там ён нам акурат такі вельмі патрэбны. Так, яшчэ трэба будзе знайсці прыладу, якую мы будзем
палонкі драбіць. Бо раней гэта я рабіў цвікадзёрам, правда? Так, яшчэ 2 літры. 2 літры паліва для лямп. Нам трэба насмажыць рыбы і... Так... Надвор'е нібы неблагое. Адзінае толькі я не ўпэўнены, што зараз працуе наш лінза. Так, у нас тут, дарэчы, яшчэ рыб была. О, бачыце, адна гэтая. Цвікадзёр ёсць, выдатна. Так, тут у нас што? Ага, не ўлазіць, добра. А дзе тканіна? 6, падаецца, нам, правда? Я перадаваюся, боже. Так, значыцца, гэтае мы скідаем. Гэтае нам патрэбна вось тут. Паліва. Глядзім, 29. Штосьці па галінках я магу? Не магу скінуць. Так, ну штосьці ёсць. Гэта, дарэчы, у нас пойдзе на прынаду, я мяркую. Слухайце, хоць ты бяры зараз акурат такі распальвайся, а потым ужо ідзі за усім астатнім, бо ёсць такое ў мяне пачуццё. Што гэта ненадоўга. Come on, little fire. Come on. Perfect. Так, паходні я з сабой возьму зараз, каб раптам што ўначы прайсці праз драпежнікаў. Дадаем паліва. Так, ваду. Адпаведна, вось так. Оп. Пайшлі самі. І зараз мы той вугаль, які ў нас стаіць у гэтай базе, мы палову прыблізна сабе возьмем, таму што тут было 29, я 5 узяў, ці 4 ўзяў. То у нас там 25 засталося, яшчэ калі б мы прынесем туды 10-20, там гэтага даволі доўга хопіць. На тыдзень накладна хопіць. Вогнішча падтрымліваць. Ну, а ўжо калі мы наловім сабе неабходную колькасць рыбы, каб сабе зрабіць 2 літры паліва для лямп, адпаведна, і здамо наш заказ. Аднавіўся з левым. Ну вось, я ж кажу, ветер падымаецца. Нейкі, хутчэй за ўсё, калі б мы павярнуліся, то нам бы не далі. Ведаеце, што я забыўся паглядзець? Я забыўся паглядзець, колькі ў нас там ёсць жерліц. Ці агулам яны ёсць. Дастаткова. Пойдем туды.
Я ж жерлицы там пакідаў. Трэба будзе не забыцца каля вады прайсці яшчэ пазбіраць лут. Што там нанесла? Мабыць, нейкі металабрухт будзе, гэта будзе зусім выдатна. Бо на гэтай мапе мы ўвесь металабрухт высмакталі. А нам бы адрамантаваць і цвікадзёры, і нажоўкі нашыя. Было б няблага. Бадзяецца, валацуга. Трэба будзе яго забіць неяк. Так. Усё не атрымліваецца, ўжо нават не ўлазіць. Так, добра. Одна! О, май! Одна, толькі одна жерлица. 78. Это добро, что 78. 70 и 78. Ну, добро. Яна мне пасуем. Так. То на каве трымацца. Ці то што? 3 кубкі мы можам сабе зварыць. Тринады. Давай. Кубок березы, каву давай. О, Жак Шарк, вітаночки. Вітусе, что тут за верхол ужо ладзіце? Прызнавайся, кайфуеце? Наколькі гэта магчыма? Кайфуем? Вось, але пакуль што не надта ўсё добра складаецца. Всё, гэта мы прыгатавалі. Давай яшчэ кубачак гэтага. Так, мы што будзем? Ну, давай так, добра. Давай каву. Будзем сядзець з гэтаю палонкаю. Невядомую колькасць гадзін. Будзем на одну жерлицу ловіць і руками яшчэ. У гульні не складаецца ці як? Ну, крыху так. Вось. Укінулася. Вось, тут трэба налавіць ажно на 2 гэтых літры паліва для лямп зноўку. Так, трэба крыху папіць, пакінуўшы для гэтага. Так, усё. Там чистое, тут чистое.
Сюди сідаємо. 2 годинки. Ось я тільки не пам'ятаю, ці мені треба весь гэта. Ну давайте так. І ось так 1,5 годинки. О! Redfish. Редкая. Ага. А колькі з цябе будзе, дарэчы, паліва? 1,5 кілаграма будзе туша. Ну добра, давай паглядзім, што гэта будзе. Колькі? Пакажы. 0,4. Усяго 0,4. Усяго 0,4. Ну так не цікаво. Так, там форель була. Давай. Стоп. Давай сюди. Так. Угу. Всього 3. Ну, з форелі і масла ніхто нема. It's getting dark. Гэтага. Вунь, Воля Новік новий відос викинула, аж адлягло. Ну, я так само поглядзеў, адзінае, што я трошки часам не разумею Новік. Ну, але гэта, ведаеш, справа асабістыя часам бываюць. Ейныя справы, як там ужо яна хоча. Так, а ну. Гадзінку гэта я марна. Зянне, зянне, зянне. Так, так, наша форель. Хай хоть что-нибудь будет. Апошні, не, перед апошні кубок кави. З форелі колькі упала нам? Так само 0,4. Ні про що. Ні об чим. Лепш тады яе на гэты пускаць на прынаду. Та ёб твою мать. Там сорвалася, тут сорвалася. Так, ну так кожны сам мастак свайго жыцця. Літвінадзю ўвогуле унікальна і недаступна для нас. Ну, можна і так спасылацца на гэта. Всё, без прынады яно не хоча. Так. Меня вода выкипала. Тут 4, добра.
Гэта ён мяне забаяўся. Хаця быў пад уздзеяннем яшчэ завірухі. Ну то я не супраць, хай так. О, кіжуч. Drop any of this gear. Нарешті кіжуч. А то усього на нейкае лезе. Каб ты заябаўся. Нешта апошнім часам пастаянна зрываецца ўсё. $2.90. 3 кілаграмы рыбу хлоп захамячыла. Вось гэта жанчына. Не жанчына, а мара проста. Трэба. New day. Да ідзі ты нахуй, гульня. Ну што гэта плетства нейкае? Шалець. Мне такога ніколі не было, каб столькі зрываў. Паўзе паскуднік, бачыце? I'm not sure I can carry much more. Зараз пачакай, я тут. Так, інвентар сюди використати. Хоп. Де ти? А, зассав уже. Сховай. Ось так. Може лепше не на принаду? Бо дві засталося тільки. На закипання 22 хвилини. Так, пофіг. Хутка треба буде кластися спать уже. Відпочивати тут.
Так, ну што, яшчэ пасядзім 2 гадзінкі і потым спаць. Да, няўдала. Пайду лепш заб'ю яго. Бо ён мяне раздражняе. Если там у лапу потрапіў ці куды. Так будзе знайсці яго. Да мора пабегці куды. Ну, у любом выпадку, заўтра мусіць, каля яго тумкачы будуць кружляць. Так. Ну што? Лягаем спаць. Штосьці мне да галавы нічога больш не прыходзіць. Па гадзінцы. Так. О. Рэчы, нешта кіжучаў зусім мала. Толькі фарэль ды фарэль. I think I need to lay down. Ну, нема яго? Добра гэтага. Як тут у нас надоўга? Яшчэ 7 гадзін. Куды ён збег, цікава? Дзе ён там падох? Трэба пашукаць. Так, нешта там чорнае каля вады. Тры такіх плямы. Штосьці адно мусіць быць. Адна жывая, я бачу. Давай мы яго таксама упалюем, паспрабуем. Вось гэтага. А там вогнішча, хутчэй за ўсё, бо мы там палявалі на 5 зграйных, я памятаю.
Тут гало... Ага, гэта проста труп. Конечно, не разумею, гэта зграйны ці які? Ці звычайна чорны? Так. А дзе што які збег? Цікава. Ну, як я казаў, трэба будзе прайсці па гэтай па мяжы мора і льда і пашукаць будзем. Так, ну хуценька мы ўжо будзем завяршацца, слухайце, 20 хвілінак дзе недзе засталося. Як найбольш. Так, на завтра планируем Dead Space. Будем Ишимуру вызволять далей от гэтых пашвар. Холеры, тут не холеры. Так, что у нас 6 годин. Ну, давай посидим. А, ну все, зламалася. Твою ты мать, боже, якое гаўно. Але ж не шанцавала нам у гэтым вось рыбальстве сёння. Ну гэта просто ашалець. Блин, зноў будзе дзед пад спайсам, так. Заўтра планую. Раптам, калі адменіцца стрым, то ў любым выпадку ён адбудзецца ў чацвер. Хоць ён просто ў наступны дзень. Ну, ашалець просто. Як не шанцавала. Колькі рыбы зарывалася? Падаецца, палова. Падаецца, раней такога не было. Ніводнага разу, каб палова рыбы, яна просто зрывалася. Да. І 6 гадзін яно яшчэ будзе гарэць. Ай, слухайце, трэба проста ісці. Трэба проста вяртацца на нашу базу. Вось, і наступны стрым мы пачнем з таго, што акурат таки будем займацца вырабніцтвам гэтых, як яны завуцца, жарліц. Ось так. Клыбаем паціху на базу, там будем лягаць спаць. Бо гэтыя 2 літра мы такімі тэмпамі будзем збіраць некалькі тыдняў. Бо ў дзень колькі у нас 2-3 рыбіны ўсяго, ды і тое малыя. У сэнсе таго, што усялякая фарэль ці вось там яшчэ гэты акунь трапіўся.
Вось па 0,4 літра. Ну гэта просто гамон. 20 рыбін, не, нават не 20, 25 рыбін патрэбна будзе, каб літр толькі сабраць. Вось, па 3 рыбіны на дзень. З такімі падрывамі гэта будзе тыдзень толькі на 1 літр. Жудасць. Wonder if I can drop any of this gear. I lay down right here. I thought I'd ever wake up again. Так, ну мы сытые, налитые. Вот, значит, просто лягаем спать. Эхолокацию. I'm not sure I can carry much more. Да. Два дні ловлі. І колькі у нас там, до речі, гэтага алею? Дзе ты? 0,38. Добра, адпачываем. Трэба зрабіць 3 жерліцы, бо гэта немагчыма. Невыносна. Вось так вось. Лавіць рыбу. Уручную маецца на ўвазе. Калі 3 жерліцы, яшчэ соусоў, як кажуць. Яшчэ магчыма штосьці палавіць. Штосьці знайсці. Вось, гэта мы зоймемся ўжо потым. Зараз я толькі яшчэ ваду расстаўлю. 13 гэтых літраў. Адчапіся. Так, пакуль што так. Прыблізна. Все, лягу спаць. Не, дарэчы, вось так жа ж. Можна сохраніць, захаваць, правда? Усё, усім велічэзны дзякуй за прагляд. Падпіскі, падабайкі, гэтак далей. Мне трэба бегчы ўжо, а вам, я спадзяюся, адпачываць далей. Пойдзем у рэйд да каго? На твічы. Ёсць Раліф, вядома, і, як заўсёды, больш нікога. Усё, пабеглі да Раліфа. Ось, дзякуй за рыбалку. Так, за пераходы, рыбалка, пакуль што ось такі геймплей, на жаль. Можа, дарэчы, я паспрабую як-небудзь па-за стрымом пазбіраць тут гэтае гаўно. Ну, таму што, ну, зусім сумна. Гэта рыбаліць ўжо, падаецца, апошні месяц мы гэтай рыбалкай займаемся. І ўжо у пячонках сядзіць гэта ўсё. Усё, дзякуй вялікі за прагляд. Як заўсёды, падтрымлівайце вольны беларуса, падтрымлівайце Украіну. Пабачымся заўтра. Усім пакуль.